Єврорадіо. Новини – наша справа. Вітаю ўсіх слухачоў Еўрарадыё. У студыі для вас працуе Зміцер Лукашукі. Гэта сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамовы, які вы можете не толькі слухаць, але і глядзець праз аккаунты Еўрарадыё ў сацыяльных сетках Facebook, Аднакласнікі, ВКонтакте, на канале YouTube. 22 жніўня кіраўнік Беларусі накіраваўся ў Сочы, дзе прайшла яго сустрэча з калегам, кіраўніком Расіі Владзімірам Пуціным. Анансавалася, што пасля гэтай сустрэчы, ну і пасля там ввогуле там пэўных сустрэч на афіцыйным узроўні, Лукашенко разам з Пуціным пойдуць на міжнародны турнір па баявому самба. Але Лукашенко у апошні момант не пайшоў. Чаму? Чым прычына такога рэзкага развароту і нежадання паглядзець на самба, прычым магчыма ў выкананні Владзіміра Пуціна, мы сёння пагаворым з кіраўніком аналітычнага цэнтра Беларусь Security Блог Андрэем Паротнікавым. Але перш, чым мы... Да, па-першае, добры дзень, гаспадар Андрэй. Перш, чым мы пачнем гэтую размову, учора на гэтым вот месцы, дзе вы сёння сядзіце, сядзеў ваш калега, палітолог Андрэй Сівіцкі. І мы прагназавалі... Арсений Сівіцкі. Мы прагназавалі... што можа абмяркоўвацца падчас гэтых двухбаковых перамоў Пуціна і Лукашэнкі, таму што ніякай дакладнай канкрэтнай інфармацыі, якія пытанні будуць узнімацца, апроч там нейкіх шурпатасцяў у адносінах паміж нашымі краінамі, не было. Таму вось зараз крыху прагноза ад Арсенія Сівіцкага, а потым мы прааналізуем, наколькі яны змаглі спраўдзіцца. Традыцыйна Расія пачынае ціснуць даволі сур'ёзна якраз перад прэзідэнцкімі выбарамі. Можна успомніць і 2015 год, і 2010 год, і ціснуць яна звычайна будзе не толькі з дапамогай нейкіх эканамічных рычагоў, але і военно-палітычных. З улікам таго, што геапалітычны кантэкст абвастраецца, Злучаныя Штаты плануюць уводзіць новыя санкцыі супраць Расіі. Мне здаецца, што Крэмль таксама будзе ставіць пытанне лаяльнасці, бо з пункту гледжання так званых хардлайнераў ці прыхільнікаў жорсткай лініі у Крэмлі Беларусь паводзіць сябе вельмі нелаяльна, і чаму тады Расія павінна аказваць Беларусі, беларускаму ўраду дапамогу эканамічную. Але гэта больш такія стратэгічныя пытанні, адказы на якія, мне здаецца, Владзімір Пуцін не атрымае падчас гэтай сустрэчы. Адзінае, аб чым можа ісці гандаль, гэта саступкі, калі Беларусь спагадзіцца на фігуру новага амбасадара расійскага ў Менску Міхаіла Бабіча. Ну, вось такое меркаванне выказаў Арсеній Сівіцкі учора падчас нашага прамога эфіру. Сёння я адмыслова цэлы дзень маніторыў расійскія СМІ, каб знайсці ўсё ж такі, можа быць, больш-менш нейкую такую канкрэтную інфармацыю, пра што ж ішла размова, пра што спрабавалі дамовіцца, там дамовіліся, не дамовіліся. Ваше меркаванне? Ну, відавочна, што не дамовіліся, таму што калі б, скажем так, быў нейкі пазітыўны вынік для беларускага боку, то мы б ужо пра гэта ведалі. Я хочу звярнуць увагу, у прынцыпе, на афіцыйныя звесткі. Сёння сайт прэзідэнта Беларусі ввогуле нічога не паведамляе аб выніках сустрэчы. Ёсць вельмі кароткая зацемка учорашняя. А на сайце прэзідэнта Расіі за ўчорашні дзень 5 падзеяў. Гэта паседжанне Рады бяспекі Расіі, сустрэча з прэзідэнтам Фінляндыі і перамовы, прэс-канферэнцыя з прэзідэнтам Фінляндыі па выніках перамоваў, значыцца, сустрэча з удзельнікамі нейкага дабрачыннага хакейнага ці то матча, ці то спаборніцтва, ну і вось гэтае баявое самба. Ну і паміж імі недзе зацісаўся Александр Лукашенко з вельмі незразумелым фарматам візіту. Я хочу нагадаць, што міжнародная палітыка – гэта такая рэч, дзе фармальнасці і сімвалы яны маюць вельмі вялікае значэнне. І калі мы адкрываем паведамленне аб сустрэчы з прэзідэнтам Фінляндыі, то мы бачым, што гэта працоўны візіт. Мы бачым пералік тэмаў, якія ўздымаліся. Мы не бачым вынікаў, бо ні пра што не дамовіліся, але прынамсі мы бачым, што яны абмяркоўвалі. А калі мы кажам аб сустрэчы Лукашэнкі з Пуціным, то ввогуле не зразумела, што гэта. Таму што напісана, што гэта проста сустрэча. Атрымоўваецца так, што праходзіў недзе міма Александр Рыгорович, як ён казаў, яго там
кавалачак Беларусі вось адразу тут за заборам рэзідэнцыі Пуціна, ну і зазірнуў на геньчык. Ну гэта выглядае неяк так. Лукашенко, дарэчы, вот падчас гэтай прамовы, якую вы зараз цытавалі, сказаў, што дзякуй вот вам, Владимир Владимирович, за тое, што далі магчымасць прыехаць і адпачыць ад нашых прэзідэнцкіх турбот і клопатаў. Ну, можа, сапраўды прыехаў чалавек на 4 дні адпачыць. Ну, зайшоў павітацца з Пуціным, а насамрэч ніякіх сур'ёзных праблемаў і не абмяркоўвалі. Я думаю, што з беларускага боку была спроба абмеркаваць і вырашыць нейкія сур'ёзныя праблемы, таму што трэба памятаць, што больш за месяц гэты візіт ён анансіраваўся неяк, прамаўляўся, прагаворваўся, і да яго нават прыплялі фейкавы інсульт у Лукашэнкі, што, маўляў, Лукашенко не хоча ехаць в Сочи, таму прыдумалі гэты інсульт. Насамрэч, мне здаецца, што беларускі бок якраз такі быў найбольш зацікаўлены ў гэтай сустрэчы, бо планавалася, што як гэта было і раней, Александр Лукашенко зможа даціснуць Пуціна і вырашыць усе тыя пытанні, якія павінны быць вырашаны. А якія пытанні на сённяшні дзень вот самыя вострыя і балючыя ў ўзаемаадносінах паміж нашымі саюзнымі дзяржавамі? Я думаю, што самае вострае і балючае гэта пытанне з палітычным падтэкстам, з палітычнай прыродай. Гэта пытанне, па-першае, ў двухбаковых адносінаў, у тым ліку і узгаднення новага расійскага амбасадару, але самае галоўнае, што зараз турбуе афіцыйны Менск, гэта паводзіны Масквы падчас выбарчага цыклу, а ў нас, можна сказаць, нават будзе такі мегацыкл. Гэта адначасова выбары ў нацыянальны сход і прэзідэнцкія выбары. Беларускі бок хацеў бы дамагчыся хаця б уцямнага нейтралітэту Масквы. То бок, каб Масква сюды не лезла ўвогуле ніяк. Бо Захад лезці не будзе, яны адназначна гэта ўжо далі паняць. А што выклікае занепакоенасць Мінска з гэтай нагоды? Што дае падставы думаць, што Крэмль ці там нейкія там блізкія да Крэмля структуры палезуць у гэтую чыста беларускую выбарчую тэму? Ну, яна ўжо не чыста беларуская выбарчая тэма, таму што ўжо палезлі. Ўжо выдаткоўваюцца грошы на палітычныя праекты на Беларусі праз афіляванымі з расійскімі ўладамі структуры. Хаця не вялікія, але тым не менш раней гэта не было. Зноў-такі мы бачым нейкія ўкіды інфармацыйныя, шмат вельмі дзіўных матэрыялаў, нават салідных расійскіх сродках масавай інфармацыі. Я хочу звярнуць увагу на скрайні матэрыял у незалежнай газеце. Здаецца, ён называецца «Беларускі сцяг над Рэйхстагам». Ну, вельмі цікава пачытаць, гэта нейкая альтэрнатыўная рэчаіснасць. Пры тым, што гэтая газета, яна заўсёды была ліберальнай, сістэмна ліберальнай, блізкай да крэмлёўскіх лібералаў і алігархаў, але такі трэш яны выдаюць у адносінах Беларусі ўпершыню, на маёй памяці. Таму, безумоўна, гэта нервуе беларускія ўлады, яны хацелі падтрымаць дакладны і чёткі адказ і разуменне пазіцыі першай асобы расійскай дзяржавы. Мне просто вот цікава, мы гэтую тэму закранулі і з Арсеніем Сівіцкім учора, ну, кладней, ён яе ўзняў, калі ўзгадываў выбары 2010 года, ён казаў, што тады Крэмль таксама спрабаваў неяк так уціснуцца і паўплываць на вынік гэтай выбарчай кампаніі, але не праз нейкія там апазіцыйныя структуры, а менавіта праз працу з наменклатурай. Наколькі гэта можа быць сапраўды так, і гэтым разам, калі ён будзе спрабаваць неяк уплываць на выбарчую кампанію, то якім чынам, праз каго? Можа быць, прарасійскі кандыдат з'явіцца? Нельга выключаць такой магчымасці, нельга выключаць вельмі моцнай я не скажу антыбеларускай, але антыафіцыйна-менскай кампаніі ў расійскіх сродках масавай інфармацыі. Нельга выключаць рознага кшталту правакацыі. Ну, давайте узгадаем, не так даўно там з'явілася інфармацыя, што, маўляў, нейкага прарасійскага актывіста пабілі за цішотку з нейкай там сімволікай. Потым гэта інфармацыя неяк знікла, незразумела, ці быў увогуле інцыдэнт, ці не было, і на якой падставе гэтая бойка адбылося, але тым не менш такія нейкія захады з арсеналу чорнага піяру, мы іх можам назіраць. Ну, а што датычыцца 10-го года, то я б не сказаў, што тут сітуацыя паўтараецца, таму што, як мне здаецца, тады супраць афіцыйнага Менска спрабавалі гуляць асобныя моцныя людзі ў Крэмлі, а не Расія як сістэма, як дзяржава. А гэтым разам сітуацыя можа памяняцца.
І такім чынам нават прарасійскі кандыдат можа з'явіцца, але ці доўга ён ад увагі беларускіх спецслужб зможа неяк так ухіляцца? А я думаю, што беларускія спецслужбы паспрабуюць нават стварыць такога прарасійскага кандыдата і падсунуць яго Маскве. Але пытанне ў тым, што, разумееце, нельга адмаўляць таго, што ў Крамлі ёсць даўняя традыцыя, даўняя візантыйская традыцыя інтрыгаў і гульняў ў доўгую. І, на жаль, на Беларусі такой традыцыі няма. І тут у нас нават няма людзей, якія ў стане былі прадказаць і зразумець увогуле, скажем так, модус вівенді расійскіх афіцыйных колаў, як яны паводзяць у адносінах Беларусі, чаму яны так паводзяць і дзеля чаго паводзяць. Гэта такая, ведаеце, гульня дваровай футбольнай каманды і каманды з вышэйшай лігі. І вельмі вялікая верагоднасць, што вынік будзе адпаведны. Вы мяне зараз крыху здзівілі тым, што Менск будзе спрабаваць дамагчыся вот этого палітычнага нейтралітэта падчас выбарчай кампаніі, а не дабіцца нейкіх там фінансава-эканамічных выгод, бо зараз у нас праблемы і з выплатай чарговых траншаў крэдыта Еўразійскага фонду развіцця і замарозка перамоў па 1-мільярднаму крэдыту, і там з нафтай і газам праблемы. Я думаў, тут вот будуць неяк так спрабаваць вырашыць. Ну, гэтыя пытанні яны ўзаемапавязаны, таму што калі няма адпаведных палітычных адносінаў, то немагчыма вырашыць і гандлёва-эканамічнае пытанне. Бо калі, прынамсі, Крэмль будзе прытрымлівацца нейкага нейтралітэту, то значна падвышаецца верагоднасць таго, што і эканамічны ціск, эканамічны шантаж, як хаціце называйце, на беларускія ўлады, ён стане значна мякчэйшым, і гэта спросціць жыццё для нашага ўраду. Такім чынам, магчыма, што быў такі гандаль, вы узгадняеце, даеце ангрыман на Бабіча, а мы вам тады ўжо адкрываем там фінансавыя магчымасці. Праблема ў тым, што, як мне здаецца, гандля не было, бо Крэмль і не збіраўся гандляваць. Бо, Александр Григорович вельмі настойліва хацеў бы сустрэчацца з Владимиром Владимировичем. Яны сустрэліся, на жаль, у Пуціна для Лукашэнкі добрых навінаў, а можа быць і нават увогуле навінаў не было. Таму гэта, ведаеце, гэта была такая размова са сцяной. Ёсць прапановы з беларускага боку, і такая ледяная глыба з боку Пуціна. І гэта зусім новая характарыстыка сітуацыі, таму што у Лукашэнкі шмат з кім у расійскіх верхах асабіста кепскія адносіны, асабіста. Просто прыватна людзі не пераносяць адзін аднога. Але пры гэтым з Пуцінам мы заўсёды былі нармальныя працоўныя адносіны, нельга сказаць, што сяброўскі, прынамсі пытанні яны вырашалі, і у Лукашэнкі атрымалася праціснуць тое, што ён хацеў. А зараз... Мы перарвемся на невялічкую паузу. Зараз кароткі выпуск навінаў на Еўрарадыё. Я нагадаю, што гэта сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамовы. Мой сённяшні госць, кіраўнік аналітычнага праекту Беларусь Security Blog Андрэй Паротнікаў. Мы абмяркоўваем візіт Лукашэнкі ў Сочы да Пуціна. Контрреволюция, наехав на нас, довела до больницы. Вырос живот, рок-н-ролл стерт, и я учусь играть джаз, но меня рвет полный рот нот. Старости нет, есть только усталость. От баррикад ничего не осталось. Скупые коллеги, любовь на панелях, бутылки от пива на рок-батареях. Контрреволюция оставит вопрос, как подключить к тебе мой насос? Шелестит шоколадками вечная глупость, твоя дальнозоркость, моя близорукость, справедливость еды и вечная жажда, как выйти сухим из воды этой дважды, жить по писанию, но веруя в если, эксгумируя с пьяну великие песни. И только осенний дождь в окно. О, сколько, ты знаешь, сколько мне без тебя дано. Еврорадио.
Навіны наша справа. Пры мікрафоне Роман Устінаў каротка пра асноўныя падзеі. У ліпені сярэдні заробак у Беларусі склаў амаль 973 рублі. Гэта 491 долар. Пра гэта паведамляе прэс-служба Нацыянальнага статыстычнага камітэта. За месяц сярэдняя зарплата беларусаў вырасла на 20 рублёў. Такім чынам, задача дасягнуць сярэдняя заробку ў памеры 1000 рублёў, якую паставіў Александр Лукашенко, па краіне не выконваецца. Нядаўна Лукашенко ў чарговы раз абураўся тым, што з-за малых заробкаў беларусы едуць на працу за мяжу. Замежныя і айчынныя вытворцы мусяць зарэгістраваць гранічныя цэны на лекі да 1 студзеня 2019 года. Гаворка ідзе пра 37 міжнародных непатэнтаваных лекаў для сардэчна-сасудзістых і анкалагічных захворванняў. Калі гранічныя адпускныя цэны на пералічаныя лекі не будуць зарэгістраваныя, то іх продаж у Беларусі будзе забаронены. Унікальныя фотаздымкі вёсак з 30-х па 50-е гады плануецца выдаць у Беларусі. Яны ўвойдуць у кнігу «Найлепшы бок», якую падрыхтаваў культурны праект «Вега». Усе фотаздымкі і кнігі аб'яднаны традыцыяй рабіць сямейныя здымкі на фоне посцілак. У зборы матэрыялаў для кнігі прынялі ўдзел больш за 50 сем'яў з розных куткоў Беларусі, калекцыянеры, а таксама глыбоцкі гісторыка-этнаграфічны музей і праект «Беларускі архіў вуснай гісторыі». У расійскім Курску адбылося надзвычайнае здарэнне з танкам Т-34. Пасля параду танк сталі грузіць на спецыяльны памост для транспарціроўкі. У нейкі момант ён сарваўся і лёг на бок. Відэаздымкі гэта інцыдэнту трапілі ў інтэрнэт. Відавочцы кажуць, што з танка пацякло паліва, а на месцы працаваў пажарны разлік. Роман Устінаў, служба інфармацыі, Еўрарадыё. Еўрарадыё. Навіны наша справа. Вітаю ўсіх слухачоў Еўрарадыё. У студыі працуе Зміцер Лукашук. Гэта сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамовы разам з кіраўніком аналітычнага праекту Беларусь Security Blog Андрэем Паротнікавым. Мы абмяркоўваем вынікі візіту ці адсутнасць вынікаў візіту Александра Лукашэнкі ў Сочы, дзе ён сустракаўся з Владзімірам Пуціным. Спадар Андрэй, вы сказалі, што вот Лукашенко, можа быць, і выслухаў Владзімір Владзімірович Пуцін, але это так, як нібыта вот стенка выслухала тое, што мы кажам, і ўсё. Чаму? Вот з-за чаго магло так змяніцца стаўленне кіраўніцтва расійскага да кіраўніка Беларусі? Можа быць, з-за таго інфармацыйнага кейса, з якім прыехаў Лукашенко, там, дзе ён казаў пра варварства Расіі ў дачыненні да Беларусі, ці, можа быць, гэтае нежаданне даваць згоду на кандыдатуру Бабіча? Я не думаю, што ёсць нейкая незгода з кандыдатурай Бабіча, бо, шчыра кажучы, для мяне цяжка ўявіць, каб беларускі бок адмовіўся прыймаць тую кандыдатуру расійскага амбасадара, якую прасоўвае Крэмль, бо гэта проста скандал скандалаў быў бы. А што датычыцца інфармацыйнага кейса, то трэба ўсё ж такі памятаць, што дэмаршы Лукашэнкі, моўнай дэмаршы Лукашэнкі адносна расійскай палітыкі ў дачыненні да Беларусі, гэта рэакцыя. А чаму змянілася стаўленне? Таму што адбыўся 2014 год, адбылася анексія Крыма, адбылася вайна на Донбасе і канфрантацыя з Захадам, і фактычна мы зараз знаходзімся зусім у іншай геапалітычнай рэальнасці, і беларускі бок, які шмат гадоў прадаваў і карміўся, дзякуючы гэтым заявам пра сваю надзейнасць і сяброўскасць і хаўрусніцтва і братэрства ў адносінах да Масквы, ён сабе павёў, як кажуць, не па-партнерску зусім, на думку Крэмля, і адпаведна зараз узнікае сустрэчная рэакцыя. Калі вы не дапамаглі, не падтрымалі нас у тыя часы, у той сітуацыі, калі нам была патрэбная ваша падтрымка, то чаму мы павінны падтрымліваць вас зараз? Вас асабіста, Александр Григорьевич. Мы зноў вяртаемся да тэмы будучай прэзідэнцкай кампаніі. Ад гэтай тэмы мы да тых часоў, пакуль не будуць нават не тое, што абвешчаныя вынікі мы можам прагназаваць зараз толькі, гэта будзе 85 ці 95%. А да таго моманту, калі не адбудзецца інаўгурацыя,
мы да гэтай тэмы будзем вяртацца ўвесь час, таму што на бліжэйшы можа быць год ці нават 2 гэта галоўная тэма беларускай унутранняй шмат чым знешняй палітыкі. Ну але што рэальна, калі ўжо ўсё ж такі мы за эту тэму не можам ад яе адчапіцца, што рэальна можа зрабіць Крэмль? Ну што, прывесці свайго кандыдата на танках расійскай арміі ці што? Разумееце, у чым праблема? Як мне здаецца, зараз у Крамля таксама няма стратэгіі для Беларусі, то бок яны дзейнічаюць неяк рэактыўна, рэагуючы на нейкія падзеі. І гэта якраз такі напружвае больш за ўсё, таму што калі была ўцямная стратэгія, было б зразумела, што чакаць. А тут можа перавярнуцца ў любы момант і прычым такі бок, які нават самой Расіі па выніках будзе і невыгадным, таму як мы бачылі тое, што адбывалася ва ўкраіне ў 2014 годзе, а што атрымала Расія ў выніку акрамя праблемаў? Нічога. А калі б яны папросту ўзялі паўзу і пратрымаліся паўгады, калі украінскія эліты зноў бы перасварыліся адна з адным, яны б маглі б атрымаць всю Украіну, дарэчы. Ёсць такое меркаванне, што калі вы ўжо згадваеце праблемы Донбаса, Украіны, ўзаемаадносінаў Украіны і Расіі, што зараз Расіі павінна такая невялікая, але гучная знешняя перамога. І такой перамогай могла бы стаць такая паглыбленая інтэграцыя, назовем это так, Беларусі і Расіі з пераносам палітычнага цэнтра у Москву. Такая фактычна страта суверэнітэта. Можа быць, не назовем гэта анексіяй там ці яшчэ што. Васалітэт. Тое, пра што казаў Лукашенко. Да, гэта. Наколькі гэта верагодна? Тое, што гэты праект паглыблення залежнасці, палітычнай залежнасці Беларусі ад Расіі, ён будзе прасоўвацца, гэта не выклікае сумневаў, і гэта, ў прынцыпе, мне здаецца, асноўная задача расійскай палітыкі ў адносінах да ўсёй постсавецкай прасторы, не толькі да Беларусі, але ў першую чаргу і да Казахстана, дзе таксама такая даволі цікавая сітуацыя складваецца. Таму, безумоўна, яны будуць праціскваць ці прынамсі неяк прасоўваць у медыйнай сферы ідэю больш глыбокай інтэграцыі, прычым для Беларусі гэта будзе выглядаць як больш глыбокая інтэграцыя, як механізм вырашэння ўсіх унутрыэканамічных і ўнутрыпалітычных праблемаў. А каб было што вырашаць гэтыя праблемы, трэба ці паглыбіць, ці садзейнічаць іх ўзнікненню. Таму эканамічны ціск, як мне падаецца, працягнецца. Безумоўна, такая перспектыва ёсць, перспектыва таго, каб Расія больш актыўна ўмешвалася ва ўнутрыпалітычныя працэсы у Беларусі. Гэта азначае фактычна, як сказаў Лукашенко, васалітэт. Але пакуль зноў-такі не бачна, каб прынамсі Александр Лукашенко быў готовы саступіць. Да анонса нашай з вами праграмы я даў такі загаловак, чаму Лукашенко не пайшоў з Пуціным на турнір па самбо. Мне написали, а што гэта такая важная тэма, не пайшоў і не пайшоў. Я патлумачыў, што насамрэч это анансавалася, і калі планы у Лукашэнкі раптоўна змяніліся пасля, прычым перамоў, то гэта шмат пра што, на мой погляд, сведчыць. Але на ваш погляд, пра што гэта можа сведчыць? Я згодна, што гэта вельмі, насамрэч, вельмі важная падзея, якая не адбылася, візіт Лукашэнкі на гэты турнір па самбо. Аб чым гэта сведчыць? Аб тым, што няма аб чым размаўляць. Што Лукашенко проста вельмі канкрэтна і дакладна зразумеў, што з Пуцінам няма аб чым размаўляць. У лепшым выпадку, а можа быць, што размова была настолькі кепскай, што проста у Лукашенка не было ўжо, скажем так, маральных сілаў працягваць далей трываць гэтага чалавека побач з сабой нават на такім забаўляльным ці спартовым мерапрыемстве. Таму гэта яшчэ адзін знак таго, што у лепшым выпадку перамовы былі безвыніковымі, а вельмі магчыма, што вынік будзе адмоўны. Але ці паступае так сапраўдны і прычым вопытны палітык? Яго нібыта там пакрыўдзілі, нешта не атрымалася, і ён заварачваецца як дзіцё, і пакрыўджанае сыходзіць. Здаецца ж, палітык павінен, сцяўшы зубы і ціснуць руку нават свайму там заклятаму сябру, скажем так. Ён павінен быў пайсці, каб
публіцы паказаць, што ўсё нармальна хаця б на публіцы. Ці ўсё ж таки вот ён павінен быў пайсці, але трэба разумець, калі 24 гады ты фактычна не столькі палітык, сколькі ты валадар дзяржавы, ты паводзіш сабе не так, як павінен паводзіць палітык, а так, як паводзіць сабе, ну скажем так, такі квазі-феадал ці квазі-манарх. А як пела Алла Пугачёва, все могуць каралі. Каралі могуць і не хадзіць на турніры па самба з іншым каралём, калі ў іх ёсць асабістыя спрэчкі, альбо гэта асабіста ім непрыемна. Таму гэта хутчэй ягоная асабістая рэакцыя як чалавека і як правіцеля. Але цікава, вот як да такога, ну, назовем это, дэмарша паставяцца ў палітычным эстеблішменце, то есть пасмяюцца, скажуць, што вот лажануўся палітык, ці зразумеюць. У якім эстеблішменце? Ну, расійскім, да прыкладзе. А ў расійскім, ну, яны просто, гэта знак для ўсіх, мне здаецца, аб тым, што вынік вельмі незадавальняючы беларускі бок. Гэта просто такі наўпроставая, можна сказаць, замест прэсавай канферэнцыі, што ні аб чым не дамовіліся, і далейшая размова, яна, прынамсі, на гэты час губляе сэнс. Але былі ўжо ў гісторыі ўзаемаадносінаў нават вот асабістых Пуціна і Лукашэнкі такія ледніковыя перыяды. Яны завяршаліся, ўсё далей было нармальна, і зноў там пацалункі, пацісканне рукі і гэтак далей. Зараз вот чаго чакаць? Разумееце, тое, што было раней, гэта было, скажем так, былі іншыя адносіны да Лукашэнкі. Лукашенко тады быў праблемным партнёрам, праблемным і вельмі дарагім партнёрам. А зараз я баюся, што пераважае такая думка, што Лукашенко не партнёр, а здраднік. Ну, чаго чакаць, зноў-такі паўтаруся, складана сказаць, бо так пакуль выглядае, што дакладнай стратэгіі ў адносінах да Беларусі ў Маскве няма, і адпаведна яны могуць зрабіць шмат крокаў, якія ў прынцыпе будуць вельмі балючымі для беларускага боку, і адначасова яны будуць супярэчыць доўгатэрміновым інтарэсам самой Расіі. Проста дзеля таго, каб, ну вось, пакараць асабіста Александра Лукашэнкі і стварыць яму праблемы. У дадзенай сітуацыі можа Мінск пайсці на такі дэмарш вот наконт новага расійскага пасла? Ну, але гэта будзе дэмарш, які паглыбляе канфлікт, а не вырашае канфлікт. Таму, канешне, пайсці на дэмарш можна, але чаго такім крокам беларускія ўлады дасягнуць і якая будзе мэта гэтага дэмаршу, для мяне незразумела. Мне здаецца, што ўсё ж такі ў дадзенай сітуацыі для беларускага боку больш важна працягнуць працу з Крамлём, з расійскімі элітамі, нават калі яны будуць дэманстраваць нежаданне размаўляць і супрацоўнічаць, каб хаця б зразумець, што ў іх там галава хварыцца. А ввогуле мне цікава вот ваше меркаванне з гэтым прызначэннем новага расійскага пасла. Увогуле ёсць праблемы ці не? Ці вот як у інтэрв'ю Еўрарадыё заяўляў адзін з дэпутатаў Дзяржаўнай думы Расіі, што ўсё ідзе ў нармальным такім ключы паэтапна, як і павінна ісці. А вы тут узнімаеце крык і шум вакол таго, чаго няма. Можа, сапраўды няма ніякіх там нежадання даваць ангрымантам, нежадання бачыць тут Бабіча, а некага іншага, а ўсё так вот паступова робіцца, як і павінна. А я думаю, што асноўная праблема і асноўны момант, які напружвае беларускія ўлады, гэта тое, што Беларусь традыцыйна, у Беларусь расійскія амбасадары, ну, яны, ведаеце, яны ссылаліся, скажем так, у ганаровую адстаўку. То бок гэта звычайна людзі, былыя чыноўнікі высокага рангу, якія ўжо там выпалі з кагорты, але пры гэтым іх трэба проста, ну, нейкую статутную непыльную працу ім знайсці. Ну, чаму б не Беларусь? Вельмі зручнае месца. А ў дадзеным выпадку ўсё ж такі да нас прысылаюць чалавека, чыя кар'ера, ну, яна яшчэ далёкая ад свайго сканчэння, а ён мае досвед вельмі спецыфічны, гэта досвед кантралёра, гэта не кадравы дыпламат, гэта нават не проста номенклатуршчык, гэта менавіта кантралёр, і ўзнікае пытанне, чаму. І мне здаецца, што вось менавіта гэта і напружвае, то бок не сам Бабіч як такі, колькі ягоны бэкграунд. Зараз у сувязі з тым, што з Масквы адклікалі пасла Беларусі ў Расіі і прызначылі віцэ-прэм'ерам,
вакантнае месца ўтварылася пасла Беларусі ў Расіі. Вырашаецца, хто будзе, што каментароў МЗС ніякіх не дае, якія кандыдатуры там разглядаюцца. Ёсць розныя нібыта інсайды ад нібыта незалежных расійскіх тэлеграм-каналаў, яны не пацверджваюцца, але тым не менш я пра іншае. А могуць і там сказаць што-небудзь, а вот гэтага вот вашага беларускага Іванова мы б тут не хацелі бачыць. Ну, тэарэтычна так, могуць, канешне, але практычна, зноў-такі, асоба беларускага амбасадара ў Маскве, яна нічога не вырашае, таму што традыцыйна беларуска-расійскія адносіны гэта не зусім міждзяржаўныя палітычныя адносіны, дзе сапраўды амбасадар, праца дыпламатычнага ведамства, яна вельмі важная, яна вызначальная. Гэта адносіны паміж кіраўнікамі двух краінаў, і гэта шмат у чым суб'ектыўныя адносіны. Таму, як мне падаецца, што, не так ужо шмат будзе значыць канкрэтная асоба беларускага чыноўніка ці нават беларускага кадравага дыпламата, які паедзе ў Маскву. Ну і на заканчэнне я да магчымых унутрыбеларускіх вынікаў гэтай, ну як мы ўсё ж такі лічым, не вельмі ўдалай сустрэчы Пуціна і Лукашэнкі. Вот можа ж так вот бывае, што вас пакрыўдзіў на працы начальнік, а вы прыйшлі дамоў і там накрычалі там на жонку, піхнулі ногой кошку, пабілі талерку і гэтак далей. Можа такое быць, што зараз раззлаваны Лукашенко вернецца з Сочы і тут што-нибудь утворыць такое? Ну, я думаю, што бліжэйшыя пару дзён ён там будзе прыходзіць в сабе і прыводзіць у парадак, скажем так, нервны апарат. Але я ўсё ж таки спадзяюся, што нават калі такое здарыцца, яно не трапіць на экраны краіны, як гэта было з пагромам ураду. Не, я маю на ўвазе, што раптам тут пачнуць шчыміць, там, я не ведаю, там палітычныя партыі, там якіх-небудзь праваабаронцаў возьмуць за шкірку. Безумоўна, ёсць пагроза таго, што беларускі рэжым вернецца да рэпрэсіўных практык, ці будзе выкарыстоўваць іх больш шырако, але з іншага боку рэпрэсіі гэта рэчаіснасць і штодзённасць Беларусі. Мы можам толькі казаць аб іхніх памерах. Я ўсё ж такі думаю, што Лукашенко будзе вырашаць пытанне адсутнасці расійскай падтрымкі пошукам нейкіх ці аднаўленнем каналаў камунікацыі на захадзе. І менавіта з гэтымі мэтамі і адбылася змена ўраду. Кіраўніцтва ўраду. Мы прыходзім да высновы, што ўсё горшае, яно можа быць нават і да лепшага. Я не думаю, што тая сітуацыя, якая ёсць, яна вельмі кепская, але я, скажем так, лічу, што на жаль, у сённяшнім стане негатыўны сцэнар развіцця ён больш верагодны, чым пазітыўны. Таму што беларускі афіцыйны Менск згубіў не толькі давер з боку Крэмля, але ён таксама даўно і вельмі сур'ёзна згубіў давер з боку захаду. Таму зараз фактычна афіцыйны Менск адзін. Дзякуй вялікі. Я нагадаю, што ў мяне ў гасцях сёння быў кіраўнік аналітычнага праекту Беларусь Security Blog Андрей Паротнікаў. Мы абмяркоўвалі візіт Лукашэнкі ў Сочы, яго сустрэчу з Пуціним. З вами працаваў Зміцер Лукашук у студыі. Гэта быў сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамовы. Слухайце і глядзіце Еўрарадыё.